Сапраўдная гістарычная падзея. Першую і пакуль адзіную ў Беларусі каманду па футболе на электракалясках прадставілі ў Віцебску. Гэта не проста грамадзянская ініцыятыва, а старт развіцця новага напрамку адаптыўнага спорту. З нагоды знакавай падзеі арганізавалі адкрыты міжнародны турнір. Пра тое, што немагчымае магчыма, упэўнілася наша здымачная група. Гістарычная падзея ў Віцебску. На поўначы краіны з'явілася першая і адзіная ў Беларусі каманда па футболе на электракалясках. Увасобіць ідэю ў рэальнасць стала магчымым дзякуючы конкурсу грамадзянскіх ініцыятыў. Праект аб'ядноўвае людзей розных узростаў і магчымасцяў, а таксама дае шанец кожнаму стаць часткай спартыўнага руху. Была инициатива нашего отделения общества инвалидов. Когда они пришли и рассказали о том, что есть команда, есть люди, увлеченные этим видом спорта, которые, не обладая достаточной материальной базой, но тем не менее тренируются, участвуют в международных соревнованиях и достаточно успешно участвуют, конечно, их невозможно было не поддержать. Падчас важнай падзеі зладзілі адкрыты міжнародны турнір па футболе на электракалясках. Ён сабраў каманды з Віцебска, Ніжняга Новгарада і Ростова-на-Доне. Барацьба на пляцоўцы разгарнулася сур'ёзная, футбалісты дэманстравалі сілу духа, упэўненасць і згуртаванасць. Для паўночнага рэгіёну гэта першы і ў той жа час важны крок да развіцця адаптыўнага спорту. Все так помогали нам, я просто был, конечно, в шоке. И теперь у нас, видите, первый турнир проходит, потому что у нас есть свой транспорт, свои коляски для игры. И мы можем пригласить сюда другие команды с других городов. Донские ястребы команды – это первое, с кем мы сдружились. Футбол не имеет ни гендерных различий, ни возрастных. Играют как подростки 15 лет, 14 лет, так пожилые люди там 50 лет. Этот вид спорта еще только-только набирает такие обороты, и мы еще не слишком привыкли, да, как-то между собой коммуницировать. На самом поле происходят прям жаркие баталии, игра всегда идет на победу, на результат, и этим этот вид спорта очень-очень нам нравится. У футболе на электракалясках усё як і ў класічным: галы, пасы, тактыка і, вядома ж, радасць ад перамогі. Для 13-гадовага севы з Ростова-на-Доне турнір на Віцебшчыне далёка не першы ў кар'еры. Нягледзячы на ўзрост, ён лідар каманды. Пра любоў да спорту гаворыць з усмешкай. Для хлопца гэта цэлае жыццё. Я уже играю в футбол 4 года, мне очень нравится. Я с детства люблю футбол и хочу продолжать дальше заниматься. Управление джойстиком сначала было очень страшно, непривычно, но со временем я научился. Футбол — это командная игра. В пас играем и подходим к воротам, и там уже у кого мяч, тот и может забить. Міжнародны турнір у Віцебску пацвярджае вядомую аксіёму: спорт аб'ядноўвае. Футбол на электракалясках – гэта сапраўдны спартыўны рух, які пачынае набіраць абароты. Для многіх удзельнікаў галоўнае не перамога, а магчымасць натхніць іншых і ў чарговы раз нагадаць, што немагчымае магчыма. Сергей Скол, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебскі раён.